Pan za wami. Wielki znak ukazał się na niebie, niewiasta obliczona w słońce, księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd 12. Этими словами антифоною на Ваход розпочинаємо святую імшу, коли переживаємо урочистость унебовзяття Найсвятейшої Панни Марії. Эту Найсвятейшу ахвяру справу, як подяка Пану Богу і Маті Божій за отримані ласки, прожите 80 годов, Гарилик Брониславы с просьбой об дальнейшем Божьем благословении, опеки Найсвятейшей Марії Панни, области здоров'я, потрібних ласк для її, а так само для Олександра і Діаніса. Ми на початку перепросимо Бога за наші грехи, щоб могли годно скласти эту Найсвятейшу ахвяру. Сповядамся Богу Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, królu nieba, Boże Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który macie grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który macie grzechy świata, przykładanie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem Tylko Tyś jest święty, Tylko Tyś jest Panem, Tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej Dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Апокаліпсиса святого апостола Яна. «Адчинілася святиня Бога у небі, і з'явився ковчег Його заповіту у святині Ягоной. І великий знак з'явився у небі, жанчина, апранутая у сонца, і місяць під ступнями ног яе, а над яе головою венец з 12 зорок. І яна была цяжарная, і кричала ад болю і пакут парадзій. І з'явився другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галовамі і 10 рагамі, а над головой яго 7 дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць.
І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону. А жанчына уцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Бога. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста ягонага». Гэта Слова Божие. Чытанне першага паслання святого апостола Павла да Карынцянаў. Браты, Христос уваскрос з мёртвых, першынец сярод тых, якія заснулі. Паколькі праз чалавека прыйшла смерць, так праз чалавека і ўваскрашэнне мёртвых. Бо як у Адаме усе паміраюць, так і ў Хрысце усе будуць ажыўлены. Кожны ў свой час. Першы Христос, потым тыя, хто належыць Христу падчас прыйсця ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішыць усялякае панаванне і усялякую уладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкавана, то відавочна за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слова Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Собравшися Мария в те дни, поспешила в горную краину, в город Юды, и вошла в дом Захарии и привітала Елжбету. Коли Елжбета почула привітання Марии, озворухнулася дитятка во улоні її, и наполнилась Елжбета Духом Святым, и воскликнула мощным голосом и сказала: «Благословленная ты между женщинами, и благословенный плод улоня твоего. Откуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлоні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае Панам.
У те дні сказала Мария: «Величая душа моя Пана, и узрадовался дух мой Богу моим Збавцы, бо узглянув Бог на покору своей слуги, и теперь благословляють меня будут все поколения, бо великое учинил мне усемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение над теми, кто Его боится. Показав моц своей правицы, рассеял тих, хто пихливий серцем, скинув могутних з трону і узвисив покорних, добром голодних наситив, а богатих ні з чим отправив. Прийняв свого слугу Ізраїля, пам'ятаючи про свою милосердність, як обіцяв батькам нашим, Аврааму і його потомству навіки. І пробыла Мария у Елжбети каля 3 місяців і вернулася у дом свой. Это слово Пана. Умилованные у Христе, дорогие браты и сестры, сегодня переживаем урочистость унебаўзяцця Найсвятейшей Панны Марии. У 1950 годзе папам Піем XII был объявлены догмат, як правда веры об унебаўзяцці Марии с душой и телом. Тым не менш, хрысціяне ўсходу і захаду ўжо задоўга да гэтага праслаўлялі яе як унебаўзятую. Тэалагічным абгрунтаваннем праўды аб унебаўзятці Марыі з'яўляецца тое, што яна была зачата без першароднага граху і такой засталася праз усё сваё жыццё. Яна таксама дасканала выканала Божую волю і нарадзіла свету збаўцу. Таму сённяшняя урачыстасць з'яўляецца святам душы і цела. Езус Христос збавіў усяго чалавека з душой і целам, і ўвесь чалавек прызначаны да нябеснай справы. Марыя першая спазнала такую славу. Сучаснасць Марыі – гэта наша будучыня, бо і наша цела і душа прызначаны да вечнага шчасця. Сённяшняе Евангелие распавядае аб наведванні Марыі святой Элжбеты. Марыя пад сваім сэрцам насіла будучага збаўцу, а Элжбета яго папярэдніка, святога Яна Хрысціцеля. Таму сустрэча Марыі з Элжбетай стала сустрэчай не толькі дзвюх благаслаўлёных жанчын, але і яшчэ ненароджаных Езуса і святога Яна Хрысціцеля. Найчасцей мы уяўляем Марыю як вельмі спакойную, засяроджаную на малітве асобу. Гэта так і не. Будучы чалавекам глыбокай малітвы, яна начасова была і вельмі актыўнай, была пілігрымуючай жанчынай. Пасля наведвання святой Элжбеты яна пайшла ў Ботлеем, каб там нарадзіць збаўцу свету. Потым уцякала ў Егіпет, каб Ірад не забіў немаўлятка Езуса. На старонках Евангелія мы спатыкаем яе як пілігрыма ў Іерусалімскую святыню. І такім чынам Марыя папярэджвае апосталаў, якія ішлі ў свет і абвяшчалі Евангелія ўсім людзям. Яна місійная жанчына, яе з поўным правам можна назваць першай місіянеркай, якая несла Хрыста ў свет. Сведчаць аб гэтым і сённяшняе Евангелие, дзе Марыя кажа, што яе душа велічае Пана, і гэтымі словамі распачынаецца яе велічны гімн «Магніфікат», які з'яўляецца адной з найбольш прыгожых малітваў. Гэты гімн мае настолькі вялікае і фундаментальнае значэнне, што кожны дзень паўтараецца ў літургіі гадзін. Такім чынам, малітва Марыі стала малітвай усяго касцёла, і яе місійная праца працягваецца і будзе працягвацца да канцоў часу. Дарагія, сярод розных жыццёвых шляхоў Марыі мы не можам забыцца і аб больш драматычным шляху на Кальварыю, калі яна спадарожнічала свайму сыну і разам з ім цярпела. Там, пад крыжам, Езус у асобе святога апостала Яна даў нам яе як нашу духоўную маці. Сёння ва ўрачыстасць унебаўзяцця Марыі мы ўспамінаем яе апошні шлях, апошнюю пілігрымку ў неба. Марыя
якая правяла ўсё сваё жыццё ў руху, нарэшце дасягнула фінальнай сваёй стадыі пілігрымкі ў вечнасць, каб заняць падрыхтаванае Богам месца ў неба. Сённяшняя ўрачыстасць азначае канец зямной гісторыі Марыі і пачатак новай, якая працягваецца да сённяшняга дня. Дзякуючы гэтаму яна становіцца для ўсіх людзей той, якую Эльжбета назвала благаслаўлёнай. Марыя, хаця і пакінула гэты свет, тым не менш заўсёды застаецца з намі як наша духоўная маці і заступніцтва. Усе мы з'яўляемся пілігрымамі, падобна як Марыя падчас свайго жыцця на гэтай зямлі. І мы павінны прасіць Марыю, каб дапамагла нам у гэтай пілігрымцы, у дом нашага нябеснага Айца. Мы павінны маліцца, каб калісьці маглі спаткацца з ёю тварам у твар у вечнасці, дзе менавіта яна чакае нас з мацярынскай любоўю. Таксама, мае дарагія, у сённяшні дзень, як заўважаем, кожны з нас прынёс кветкі, і кожная кветка сімвалізуе таксама Марыю, бо менавіта самай прыгожай кветкай, якую Бог менавіта выбраў, гэта была Марыя. І кожны з нас, калі кагосьці віншуе, чи складвае пажаданні, чи сустракае, то заўсёды хоча падарыць менавіта кветку, як выраз нашай любові, удзячнасці і пашаны да гэтага чалавека. Таксама і мы дзякуем Богу за плады зямлі, якімі Бог нас адарыў, каб мы менавіта таксама ўзрасталі і дзяліліся гэтымі пладамі, якімі падзяліўся наш нябесны Айцец. Аман. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkie rzeczy widzialne i niewidzialne, i wiernego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przez wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia z nieba i z naprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został uwięziony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmił Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. У дзень, калі касцёл радуецца хвале унебаўзяцця на свяцейшай Панны Марыі, праз яе заступніцтва скіруем нашы просьбы да Бога Айца Усімагутнага. Молімся за ўсіх дзяцей касцёла, каб іх ажыўляла надзея на сустрэчу з Багародзіцай у Хрыстовым валадарстве. Цябе просім. Молімся за святога Айца Францішка, каб Марыя, маці касцёла, выпрасіла для яго шчодрыя нябесныя дары. Цябе просім. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб яны, усведамляючы веліч свайго паклікання, прыносілі плён годны гэтага вялікага дару. Цябе просім. Молімся за дзяцей, моладзь, дарослых і састарэлых, каб яны
памятали про свое покликание до вечного счастья. У небе Тебе просим. Просим Бога, каб Ён благословил плен земли и працу людских рук на корысть усяго человечества. Тебе просим. Молимся, як подяка Пану Богу и Маці Божией за отрыманные ласки, прожитые 80 годов, Гарелик Брониславы, с просьбой в дальнейшем Божьем благословении, опеки Маті Божией, области здоровья, потребных ласк на кожный день для яе, а так само для Александра и Дениса. Тебе просим. Молимся за нас, присутных на этой святой имши, как мы доверились заступництву нашей Небесной Мати. Тебе просим. Усемогутный, вечный Боже, Ты узял на святейшую Панну с телом и душою на небо. Прими наши молитвы и прос яе заступництво, одари нас своей лаской, прос Христа, Пана нашего. Aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, niech się wzniesie do Ciebie ofiara naszego oddania i przedstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny w niebo wziętej. Niech nasze serce rozpalone ogniem miłości nieustannie dążą do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z Wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to jest sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzisiaj została wzięta do nieba Bogorodzica Dziewica. Ona pierwsza osiągnęła zbawienie i stała się wizerunkiem Kościoła w chwale, a dla pielgrzymującego ludu źródłem pociechy i znakiem nadziei. Nie chciałeś bowiem, aby skażenia w grobie doznała dziewica, która wydała na świat Twojego Syna, dawcę wszelkiego życia. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie, z radością wolając. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście wchodzimy dzień, w którym została wzięta do nieba Najświętsza Dziewica Maryja, Matka Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia, kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą, Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłusznie Go słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który radzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, jestem godzien, aby przyjść do mnie, ale jest tylko słowo, a będzie zdrowiona dusza moja.
Мудримся. Miłosierny Boże, przyjęliśmy na świętszy sakrament, który daje zbawienie. Prosimy Cię, abyśmy dzięki wstawiennictwu Najświętszej Maryi Panny w niebo wziętej doprowadził nas do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, którą rodziła Cię z miłością, wieka zawieszenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, jaką przeznaczyłeś. Amen. A теперь отбудется благословление зелок и кветок. Молимся. Panie nasz Boże, Ty czynisz, что на земле растут травы, зелки и збожжа, jak спожиток и лекарство для людей живелых. От Тебе походит богатье воды и промни солнца, а все, что зеленее и квітнее, приносило плен, коли придя час жнива. Просим Тебе, поблагослови принесенные Тебе первые плоды зеленины этого года, паростки збожжа, травы, зелки, кветки, заховай их от засухи, граду, поводки и усілякой шкоды, как узрастали, радовали вока, приносили як мага больше плен и могли служить здоровью людей и живелых. А коли будем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, несучих поўныя руки добрых учынкаў, прадставіць Табе Найсвяцейшая Панна Унебаўзятая, самый досконалы плён гэтай зямлі, каб мы заслужили быць прынятыя ў Твой дом праз Христа, Пана нашага.